Прадпрыемствы банкрутуюць, паселішча вымірае, перспектываў няма. Вінаватыя ў гэтым жыхары. Менавіта гэтак мяркуюць чыноўнікі ў Брагінскім раёне Гомельшчыны, ды запэўніваюць, галоўнае, няма вайны. А што ж на гэта адказваюць самыя людзі? Выслухаў бакі Юры Салодкі. Вы что, смеетесь? Вось гэтак, пакуль з усмешкаю, рэагуюць жыхары пасёлку Камарын Брагінскага раёну Гомельшчыны на пытанне, ці далёкія іхныя заробкі ад абяцаных Лукашэнкам 6 гадоў таму $500. Грязными выходит 2 миллиона, а чистыми 1,5. Але і гэткія заробкі могуць урэзаць праз перавод на скарочаны працоўны дзень, як зрабілі гэта на камарынскім участку жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Працоўны дзень тут скарацілі да 7 гадзінаў. Прычына – недахоп фінансавых сродкаў на прадпрыемстве. А абвесцілі пра гэта без якіх-кольвек кансультацыяў з прафсаюзамі, ды нават не спрабавалі паразмаўляць з працоўнымі. Собраний не было, ничего не было. Профсоюз молчок. Все. Калі б было куды сысці, адразу змянілі працу, прызнаюцца працаўнікі ЖКГ. Толькі куды ж тут падацца, калі і іншыя прадпрыемствы паселішча, як кажуць, на ладан дыхаюць. Адзін з прыкладаў прадпрыемства меліярацыйных сістэмаў у Камарыне, дзе на пачатку 90-х працавала каля 500 асобаў. Цяпер жа менш за 100, а шматлікая тэхніка папросту іржавее пад адкрытым небам. Кто на Москву ездит, да, работают хлопцы, которые молодые. Не уникают у п'янку, так едуць, шукаюць сюда. З'язджаюць і часта не вяртаюцца на радзіму ўвогуле. Паводле афіцыйнай статыстыкі, у гарадскім пасёлку Камарын за апошнія 20 гадоў колькасць насельніцтва скарацілася больш як на 20%. Што цікава, прадстаўнікі мясцовай улады маюць абсалютна іншае меркаванне. Я считаю, что Камарин за все эти годы преобразился в самую лучшую сторону, понимаете? Камарин, как вы видите, живет и процветает. У нас сделано благоустройство, у нас отремонтированы все здания административные, везде евроремонт. У нас, наоборот, Камарин преобразился. Чаму ж тады людзі з'язджаюць, прадпрыемствы банкрутуюць, а заробкі тых, хто пакуль працуе, часам не перавышаюць 2-3 мільёнаў недэнамінаваных рублёў. Чыноўніца бачыць тут віну і самых людзей. Каждый живет по своим доходам, правильно? По своим способностям. Они не жалуются. Спросите у учителя физики или еще у кого-то, жалуются они на жизнь или нет. Стаіць гарой за улады і старшыня камарынскага сельсавету Віктор Свіслаўскі, які нават цытуе кіраўніка дзяржавы абураным жыхарам. Самое главное, как президент наш говорил, что у нас спокойствие. Ага, что войны нема, самое главное. А вы рассказывайте. А мы на те копейки бедные хлеб ем, водоедок мы живем. А вы думаете, что мы мясо выедаем тут или еще что-то? У нас 2 миллиона зарплаты, як нам жить? Некаторыя ўжо знайшлі адказ на гэтае пытанне і вярнуліся ледзь не да першабытнага ладу. Жывуць са збірання ягадаў і грыбоў або харчуюцца з уласнай гаспадаркі, бо спадзяванняў на працу і годны заробак ужо няма. Юры Салодкі, Белсат.